Распачынаем аб'ектыў. З аглядам галоўных навінаў пятніцы пазнаёмлю вас я, Юлія Лабанова. Добрый вечер. Из нашего окна сейчас открывается вид не на лес, которому мы так радовались и хотели видеть его, а на бетонный забор с колючей проволокой. Згода жыхароў не абавязковая. Пад вокнамі прыватнага сектару пад Салігорскам будуюць завод металаканструкцыяў. А бліз заказніку ў Менску рэстарацыю. Гэтаксама без грамадскага абмеркавання ды, магчыма, з парушэннямі прыродаахоўнага заканадаўства. Эта территория в настоящий момент для нас утрачена. Это будет парк. Возможно, это будет лучшее, что можно сделать с этой территорией. Ад прыбіральняў да раскладу заняткаў. Падрабязна пра новаўвядзенне саўміну для школаў. Все в меру должно быть и того, и того. Позиция правильная. Устают дети, не выдерживают. Пабудавалі дамы ў крэдыт, каб жыць у ціхім і экалагічным месцы. Аднак неўзабаве даведаліся. Пад вокнамі каля дзіцячых пляцовак паўстане завод металаканструкцыяў. Бо гэтак вырашылі чыноўнікі ў выканкамі. З праблемаю знаёмай для беларусаў шмат у якіх гарадах сутыкнуліся жыхары пасёлку Новы пад Салігорскам. Пра будаўніцтва без папярэджання Ярослаў Сцешык. Салігорск вядомы не толькі калійнымі шахтамі, але і шчыльнасцю насельніцтва. Па колькасці гараджанаў на квадратны кіламетр горад шахцёраў стаіць побач з Парыжам і Калькутай. Так што пабудаваць свой дом у пасёлку побач з мяжой гораду – гэта мара шмат для каго з салігорцаў. Але ў жыхароў пасёлку Новы мару раптоўна забралі. Внучата мои аллергически больные. А тут вот под боком начали строить этот завод. Из нашего окна сейчас открывается вид не на лес, которому мы так радовались и хотели видеть его, а на бетонный забор с колючей проволокой. Каждое утро мы просыпаемся под шум какой-то стройки. Здесь работает техника, они заливали бетон. Работы уже начались, хотя, насколько мы знаем, никакого разрешения у них нет на это. Вуліца Бярозавая ў пасёлку Новым – гэта 500 метраў ад Салігорскай вуліцы Кастрычніцкая, за крамай Віталюр. Самыя звычайныя людзі, шматдзетныя сем'і, ветэраны працы народаўпраўлення набывалі надзелы на аўкцыёнах і ў крэдыт. Побач была зямля аграрнага прызначэння і старая ферма. Але зямлю праз прыватную фірму прадалі і таварыству «Салігорск спецмонтаж», дачэрнюю кампанію холдынгу «Пасад». Тут «Салігорск спецмонтаж» ужо зрабіў будаўнічую пляцоўку заводу металаканструкцыяў з бетонным плотам і колючым дротам, але без пашпарту объекту. Нам рядышком хотят поставить производство по обработке металла, причем с крупногабаритными деталями, с козловым краном, с пескоструями, с сваркой, с лакокрасочными работами. Ни одного объявления, нас никто не пригласил, и мы ничего, нас не известили вообще, что здесь собирается строиться какое-то предприятие, какой-то завод. Паводле закону пашпарт аб'екту на будоўлі абавязковы, тлумачыць юрыстка Тацяна Сініца. А жыхароў пасёлку улады раёну мусілі паінфармаваць пра план развіцця. Оценка воздействия на окружающую среду проводится не для всех промышленных объектов. Есть в законе о государственной экологической экспертизе четкий перечень, для каких объектов она должна проводиться. И именно вот этот отчет об оценке, он обсуждается с населением. У законе, аднак, пазначана, што мусіць быць экалагічная экспертыза для аб'ектаў прамысловасці, звязанай з вытворчасцю прыладаў працы, у якіх не вызначаны базавы памер санітарна-абароннай зоны. Жыхары пасёлку хвалююцца, што экалагічныя праблемы ад новага заводу не абмяжуюцца шумам машинаў і дымам ад зваркі. Воды у нас своей нету. Берем воду, отсюда выкопали колонки свои, копаем. Сейчас они хотят выкопать здесь скважину, пробить на 90 метров скважину. Эта скважина заберет и нашу воду, у нас вода пропадет. Потом сделаете очистные. А что робить? Мясцовым уладам скардзіліся. Если люди считают, что государственный орган не ответил на поставленные ими вопросы, не решил их проблему, это обязательно необходимо обжаловать именно вышестоящий орган. Писали в администрацию президентов, написали письмо в прокуратуру, председателю Совета депутатов Миноблсполкома.
госконтроль, госстройнадзор. Адказаў або няма, або скаргу на мясцовыя ўлады перанакіроўваюць мясцовым уладам. Я думаю, наплевать нашим чиновникам. Дазвол жа на пабудову заводу металаканструкцыяў быў атрыманы пры старшыні Салігорскага райвыканкаму Олегу Паскробку, якога ў чэрвені затрымала міліцыя паводле падазрэння ў карупцыйнай дзейнасці на папярэднім месцы працы. Ярослав Стешек, Белсат. Жылы комплекс, зона адпачынку, а цяпер і рэстаран. Яшчэ адно будаўніцтва з парушэннямі заканадаўства турбуе жыхароў Менску. У сталіцы кампанія «Тапас» працягвае асвойваць зону бліз заказніку Лебядзіны, што фактычна спрычыніцца да знікнення унікальнай прыроднай тэрыторыі. Ірына Дарафійчук працягне. Рэстаран каля заказніку Лебядзіны на ўскрайку Менску выглядае ўжо амаль пабудаваным. І толькі цяпер адміністрацыя цэнтральнага раёну сталіцы абвесціла пра грамадскае абмеркаванне аб уплыве аб'екту на навакольны асяродак. Так называемый АВОС – оценка воздействия на окружающую среду. Если АВОС должен быть разработан до начала строительства, значит, он должен быть разработан до начала строительства. Вот. И никакие попытки умаслить общественность тем, что мы таки все-таки сейчас сделаем, а потом перепрофилируем этот ресторан, это не важно. Вот. Нарушение существующего законодательства было допущено. Участак зямлі для будаўніцтва шматфункцыйнага комплексу уладальніку «Тапасу» і гульцу прэзідэнцкай хакейнай каманды Паўлу Беламу перадаў асабіста Александр Лукашенко. Рэстаран на самым беразе ставу пачалі ўзводзіць летась, а напрыканцы году выйшаў указ, які змяніў межы ландшафтных зонаў і зрабіў законнай будову там, дзе раней была ахоўная зона. Але Ігор Корзун лічыць, што знішчэнне заказніку пачалося яшчэ раней. Заказник умер лет 10 назад, тогда, когда не был разработан план управления этой территорией. Тогда нужно было принимать решение по поводу того, в каком формате эта территория будет существовать, каким образом будут эксплуатироваться территории, прилегающие к особо охраняемой территории. Праз гэта, на думку актывіста, заказнік з цягам часу страціць статус ахоўнай тэрыторыі і ператворыцца ў гарадскі парк. Апроч рэстарану тут запланаванае будаўніцтва набярэжнай, пляцоўкі для назірання за птушкамі, інжынерных сетак і заасфальтаваных пад'ездаў. Жыхары найбліжэйшых раёнаў пераважна ставяцца да будовы негатыўна. Отвели землю, продали, ну а дальше что? Следующее поколение. Надо все-таки более лояльно к нашей природе относиться. Притом тут такая красивая зеленая зона, я считаю, ее надо сохранять. Сейчас такой век, когда застройки эти, никуда не уйдешь. И людям нужно где-то отдыхать. Это не совсем правильно. Я считаю, что такие моменты должны обсуждаться. Грамадскае абмеркаванне ўплыву рэстарану на навакольны асяродак не прадугледжвае ні сходаў, ні слуханняў, ні грамадскай экалагічнай экспертызы. Каб штосьці такое адбылося, неабходна паспець падаць заяўку да 27 жніўня. Зрабіць гэта лепш пісьмова, бо праз тэлефон ні з адною з кантактных асобаў цягам дня звязацца не ўдалося. Ірына Дарафійчук, Белсат. Канчатковы вердыкт не вінаваты. Менскі гарадскі суд адхіліў апеляцыю генеральнай пракуратуры ў справе галоўнага інжынера менскага заводу колавых цягачоў Андрэя Галавача. Мужчына больш за 4 гады правёў у СІЗА памылкова. Так должно быть, и так было. А больше все остальное уже давно уже все сказано, все пересказано. Галоўнага інжынера затрымалі ў траўні 2015-го і асудзілі на 8 гадоў калоніі за атрыманне хабару на 180 000 рублёў. Потым мужчыну апраўдалі ажно ў 3 судах – раённым, гарадскім і вярхоўным. Аднак пасля кожнага апраўдальнага прысуду следчы камітэт заводзіў новую справу. У СІЗА інжынер правёў 50 месяцаў, на волю выйшаў 19 ліпеня, пасля 4-го апраўдальнага прысуду. Зняволеннем Галавача абурыўся нават Александр Лукашенко. З сілавікамі ён паабяцаў правесці адмысловую нараду. Латвія ўсё ж не будзе купляць электраэнергію з беларускай АЭС. Латвійскі прэм'ер Крыш Янис Каринч назваў недапаразуменнем рашэнне, агучанае учора тамтэйшым міністэрствам эканомікі. Аб тым, што Рыга пастанавіла набываць электрычнасць з БелАЭС, з жалем адзначыў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа. Напярэдадні намер купляць электрычнасць з Беларусі пацвердзіла латвійскае міністэрства эканомікі. У сваю чаргу беларускі адмысловец энергетычнага рынку Тацяна Манёнак мяркуе, што ў Рызе хочуць, калі не купляць энергію з БелАЭС, то дакладна захаваць магчымасць імпартаваць яе з Расіі.
Адначасова адсячы электраэнергію даволі складана для рынка, таму што могуць і падвысіцца кошты вельмі значна. Праз літоўскую мяжу Латвія набывае электраэнергію з Расіі і Беларусі. Вільня жадае спыніць пастаўкі электраэнергіі з Беларусі на знак пратэсту супраць будаўніцтва Астравецкай АЭС. Савет міністраў Беларусі зацвердзіў санітарна-эпідэміялагічныя патрабаванні да школаў і дзіцячых садкоў. Новаўвядзенні будуць датычыць фактычна ўсяго. Як правільна карміць дзяцей, як абсталёўваць прыбіральні ды пясочніцы, а таксама як зрабіць, каб вучні менш стамляліся. Падрабязнасці ў Дзяніса Ганчарэнкі. Я скончыў школу 10 гадоў таму. Ужо тады шмат казалі пра тое, што нашыя вучні перагружаныя. Шмат кажуць пра гэта і цяпер. І вось чарговая спроба палітыкаў спрасціць жыццё дзецям. Здавалася б, тое, што ў санвузлах мусіць быць туалетная папера, а пясок у пясочніцы быць без шкодных рэчываў, ясна і без усялякіх пастановаў. Найбольш жа ўвагі ў новых патрабаваннях прысвечана стамляльнасці дзяцей. Найбольшую нагрузку вучні мусяць атрымліваць у аўторак і сераду ў пачатковай школе і ў аўторак, сераду і пятніцу ў старэйшай. Не павінна быць кантрольных па некалькіх прадметах у один дзень, а фізкультура не мусіць стаяць у раскладзе аднаго класу 2 дні запар. Але на псіхалагічны камфорт дзіцяці ўплывае не толькі расклад заняткаў. Там, где начальная школа, полюбили класть плитку. Плитка опасна, дети на ней расшибаются. Какое принято решение во многих школах, во многих гимназиях? Просто запретить детям выходить на переменах из класса. Дети сидят в классах. Это то, что невротизирует детей, то, что детей ломает, потому что ломает психологически в том числе, потому что они должны двигаться. Они в этом возрасте еще физиологически должны двигаться. Крысціна Вязоўская таксама адзначае, што правілы, прапісаныя ў пастанове, можна назваць хутчэй касметычнымі зменамі. Некаторыя няпісаныя законы школьнага жыцця, якіх прытрымліваюцца настаўнікі, не зменіш ніякімі пастановамі. Очень много таких действий в школе, которые бессмысленные и беспощадные. То, что передается из поколения в поколение. Я не знаю, вам говорили, звонок не для вас, а для учителя. И мне говорили. Моей дочке сейчас говорят тоже. И моей маме говорили. То есть пронести сохранно такой вот этот хтонический ужас, вот звонок не для тебя, звонок для учителя. Но звонок для учителя, он должен уложиться в это время. Інакш мусіць адбывацца і кантактаванне настаўнікаў з бацькамі дзяцей. Родительские собрания – отдельный совершенно бич. Родительские собрания нужны для чего? Собрать денег, объявить, что опять нужно ремонтировать класс, то есть опять собрать денег, и опять собрать денег в подарок на 23 февраля, 8 марта. Если идет обсуждение каких-то детских кейсов, то оно идет прилюдное при всем классе. Мы запыталіся ў менчукоў, ці варта змяняць падыход да навучання дзяцей і змяншаць нагрузкі на іх. Устают дети, не выдерживают. Вот это все, что на них навалилось, это не раньше буквально раскрыл, почитал. А сегодня представьте себе. Как врач могу сказать, что у меня на приеме бывает до 90% детей, у которых напряжение, например, к середине учебного года уже максимальное. Поэтому, да, нужно как-то немножко корректировать программы. Все зависит от учителя в школах. Учителей нету. Я уже сказал, есть шкрабы, школьные работники. Они вынуждены там участвовать во всех видах отчетности. Им некогда заниматься своей прямой обязанностью, учить детей. Новы навучальны год пачнецца ўжо 2 верасня, але ці паспеюць навучальныя установы выканаць свежыя рэкамендацыі. Дзяніс Ганчарэнка, Белсад. І працяг тэмы. Першакласнікаў усё больш, а бацькоў, якія абіраюць для сваіх дзяцей навучанне па-беларуску, штогод усё меней, кажуць звесткі Белстату. Чаму пры нібыта мяккай беларусізацыі родная мова ў школах не набывае падтрымання? У тэндэнцыі разбіраўся Артём Лява. Штогод першы званок гучыць больш як для сотні тысячаў вучняў. Летась сярод іх не набралася і 10% тых, хто атрымлівае адукацыю па-беларуску. Найгоршая сітуацыя ў гарадах. Там беларускамоўных школьнікаў у найлепшым выпадку 2%. Старшыня таварыства беларускай мовы Алена Анісім тлумачыць гэтую сітуацыю адсутнасцю дзяржаўнай палітыкі для падтрымання нацыянальнай мовы. Наша сістэма адукацыі не рыхтуе спецыялістаў, педагогаў з беларускай мовай. І гэта у першую чаргу спрыяе таму, што працэс навучання ў большасці школ Беларусі вядзецца на рускай мове. Па-другое, у Беларусі няма сістэмы навучання ні ў сярэднеспецыяльных навучальных установах,
ні ў вышэйшых навучальных установах на беларускай мове. Калі няма падтрымання нават на школьным узроўні, то шмат хто з бацькоў робіць выснову, што беларускамоўная школа не дае перавагаў для далейшай адукацыі і кар'еры. Іншыя баяцца, што дзіця будзе блытацца ў навучанні і камунікацыі з аднагодкамі. Апытаныя намі менчукі мяркуюць, каб у школах загучала беларуская мова, трэба, каб спачатку на ёй загаварыў народ. Нужен личный пример, когда преподаватели и родители говорят в семье на белорусском языке. Надо, чтобы человек хотел разговаривать на белорусском языке, я так думаю. Заинтересовать белорусским языком. Хоть я сам говорю на русском, но очень стыдно. Наталью Святкіну, сын якой вучыцца ў 4 класе беларускамоўнай гімназіі нумар 23, цяжкасці ў арганізацыі навучання па-беларуску не палохаюць. Зусім не складана вучыцца ў беларускамоўнай школе. Я по сваім сыне адзначыла, што дзеці, которые ведаюць 2 мовы, яны лепей вучацца дакладна ў 2 мовах, гэтых лепш разбіраюцца, больш грамотней. Там, дзе не дае рады дзяржава, часам выручае грамадзянская супольнасць. Напрыклад, кіраўнік ініцыятывы «Вір-вір» Алесь Бойка актыўна беларусізуе дзіцячыя садкі, а неўзабаве, як ягоныя дзеткі падрастуць, абяцае ўзяцца за школы. Мы ствараем сучасныя адукацыйныя матэрыялы. Сутнасць нашай інавацыі в тым, што дзеці – гэта не аб'ект, а гэта таксама суб'ект навучання. Што не трэба вучыць дзяцей, а трэба стварыць для іх умовы, в якіх яны пачынаюць вучыцца. Яўген прапануе шлях паступовай беларусізацыі, існых садкоў праз сучасныя адукацыйныя прадукты, як больш рэалістычны. Стварэнне беларускамоўнай групы ў садку альбо класа справа непростая. Трэба пісаць заявы на імя кіраўніка навучальнай установы, шукаць аднадумцаў бацькоў, але нават гэта не гарантуе поспехаў. Усё ўпіраецца ў магчымасці навучальнай установы. Між тым трэба памятаць, што Канстытуцыя на баку беларускамоўных бацькоў і шмат што залежыць ад іхнай актыўнай пазіцыі. Артём Лява, Белсат. Выбітны спосаб ушанаваць гістарычную спадчыну вярнуць вуліцы або завулку старажытную назву. Гэтак мяркуюць жыхары шмат якіх беларускіх гарадоў, у тым ліку і Магілёва. З прапановаю вярнуць вуліцам былыя назвы тамтэйшыя жыхары неаднаразова звярталіся ў гарвыканкам. Аднак беспаспяхова. Чаму, распавядзе Вольга Васильева. Парк імя Горкага ці замкавы сквер, вуліца Ленінская ці Вялікая Садовая. У Магілёве неаднойчы намагаліся вярнуць гарадскім аб'ектам старыя назвы. І такія прапановы ухваляла топанімічная камісія пры гарвыканкаме. Каб высветліць, чаму не выконваюцца яе рашэнні, у гарвыканкам накіравалі петыцыю з подпісамі каля 100 неабыякавых грамадзянаў. Мы падалі прапановы. Прапановы павінны разгледзець гарсавет, гарвыканкам, і прымаць какие-то рашэнні ў межах сваіх паўнамоцтваў. А штось яны могуць зрабіць толькі з дазволу, напрыклад, цэнтральных областных альбо республиканских улад. То бок рашэнне топанімічнай камісіі мае толькі дарадчы характар, а канчатковую пастанову прымае гарадскі савет дэпутатаў. Вельмі моцнае ў Магілёве такое лобі старага пакалення, камуністаў, ветэранаў, пенсіянераў, і чыноўнікам, калі размаўляю, а чаму не вяртаюць гістарычна назвы? Они говорят, вот ты ведаеш, толькі ініцыятыва паступіць, і ўжо чалавек 10 там пішуць или звоняць, што яны супраць. Чалавек 10 супраць, але сотні будуць за. Апытаныя намі магілёўскія мінакі ахвотна разважаюць пра вяртанне гістарычных назваў родным мясцінам. Большая Садовая, Костерня, чудесные названия исторические. Поэтому нужно обязательно возвращаться. Новое поколение, оно уже привыкло, что это улица Ленина. Если назовут ее улицей Садовой, мне кажется, долго будут путаться и не знать, где это. Но вообще это правильно. Мне кажется, улицы должны быть ее настоящие имена. Это было бы неплохо, но это же деньги. Поэтому, может быть, если это не такие будут материальные затраты, может быть, рядом просто написать исторические названия. Уласна, такі кампраміс можна ўбачыць у цэнтры Магілёва. Юрыдычна вуліцы захавалі савецкія назвы, але мінакі могуць даведацца і гістарычныя. Тут нават былой вуліцы Карла Ліпніхта вярнулі назву пажарны завулак, але ёсць і недапрацоўкі. У нас такая была проблема с припынком Троецкая набережная альбо Спасский завулак. Калі припыны Троецкая набережная все ж таки повесили назву, то Спасский завулак так аншлаг и не повешали. Да? Мы писали неодноразово, и ходили туда, и просили. Але это уже такой вот фактор, чалавечы фактор, што хто-то з тых, хто павінен гэта зрабіць, чамусьці не зрабіў своечасова. Ці яшчэ адзін прыклад, калі прапанова прайшла ўсе ўзгадненні, але людзі пра гэта не ведаюць. Потым была прапанова, каб у нас па вуліцы было і вуліцы Віленскай, река Дубравенка, каб мост быў.
з назвы мост Віленскі. Гэту прапанову нашы ўлады падтрымалі. Мост называецца зараз Віленскі. Адпаведны дакумент ёсць. Дакумент рашэння ёсць, а аншлагу таблічкі з гістарычнай назвай на аб'екце няма. Аўтары петыцыі просяць публічна агучыць, якія рашэнні гарвыканкам прыняў паводле прапановаў топанімічнай камісіі і патлумачыць, чаму ухваленыя рашэнні не былі здзейсненыя. Ольга Васильева, Белсат. А якое будзе надвор'е на вуліцах вашага гораду, пабачым на мапе ўжо праз імгненне. На гэтым я, Юлія Лабанова, развітваюся з вамі. Прыемнага вечара.